Дзяржава спрабуе кантраляваць, атрымліваецца, не вельмі пагроза інфляцыі вісіць над беларусамі, а лідарамі па росце коштаў у мінулым месяцы сталі прадукты харчавання. Тое, без чаго не абысціся. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пасасонны, і далей у нашай праграме. Спойлеры сыходзяць з выбарчага шоу, але застаюцца абяцанні, ды пытанне, ці на іх хопіць грошай у бюджэце. Деньги потеряют свою стоимость прежнюю. То есть фактически мы это уже переживали несколько раз. Прапаганда показала фотаздымкі палітычнай зняволенай Марыі Калеснікавай з сустрэчы з бацькам. Што за гэтым стаіць? Лукашенко намагаецца ягонае атачэнне, у тым ліку стварыць больш-менш мяккі, прываблівы, не такі крывавы вобраз дыктатара. Дзяржава хваліцца поспехамі і паказнікамі ў сельскай гаспадарцы, а мы прыглядаемся да рэальнасці лічбаў. Люди прекрасно осознают, какая ситуация, но сказать Лукашенко правду они не могут. Беларусам выбарчая мітусня нецікавая, але рэжым намагаецца зрабіць усё, каб уцягнуць у яе электарат, ды спрабуе хаця б зацікавіць сюжэтнымі паваротамі гэтак званай электаральнай кампаніі. У групе прэтэндэнтаў на прэзідэнцкі фатэль страты выбылі адразу два спойлеры, а калі і гэта нецікава, у хаду ідзе прымус. Некаторых адмыслова звозяць да месцаў збору подпісаў за хадой палітычнай гонкі, у якой на старце вядомы пераможца, назірае Кацярына Гардзеева. Каждый должен исполнить свой гражданский долг. Прийти на выборы и отдать свой голос по велению своего сердца. Гэтак у эфіры тэлеканалу «Беларусь-4» архіепіскап гомельскі і жлобінскі Стэфан агітаваў беларусаў актыўна ўдзельнічаць у электаральнай кампаніі 2025. Заява прагучала, нягледзячы на заканадаўчую забарону, паводле якой рэлігійныя дзеячы не могуць заклікаць да палітычнай актыўнасці. Пра гэта ў эфіры УНТ нагадаў упаўнаважаны ў справах рэлігіяў і нацыянальнасцяў Аляксандр Румак. Тым часам колькасць прэтэндэнтаў на прэзідэнцкую пасаду скарацілася. Учора адразу двое кандыдатаў абвясцілі самаотвод. Мы команда нашего президента, мы были и остаемся этой командой. И самое главное, мы действительно надежный тыл, в чем можно не сомневаться. Надзейны тыл Лукашэнкі, былая прэсавая сакратарка МУС Ольга Чемоданова, патлумачыла суход западам грамадства. Услышали сегодня запрос нашего общества на консолидацию вокруг нашего президента, не просто на поддержку. Мы понимаем прекрасно, что никто, кроме нашего президента Александра Григорьевича Лукашенко, сегодня не сможет обеспечить ту безопасность, в которой мы находимся. Старшыню Рэспубліканскага саюза афіцэраў Сергея Бобрыкава нібыта таксама папрасілі сысці. Маўляў, іншыя вайскоўцы падчас галасавання не хочуць вагацца між ім і Лукашенком. Главная задача офицерского корпуса Беларуси – сплотиться вокруг нашего главнокомандующего. Поддержать действующего президента Республики Беларусь на предстоящих выборах. Аднолькавыя тэзісы ў развітальных прамовах экс-вылучэнцаў, як і сам сыход, частка палітычнага спектаклю, распрацаванага загадзя, кажа Паўлюк Быкоўскі. Яны кажуць тое, што ім прапанавалі сказаць. Таму іх думкі супадаюць. Гэтая колькасць скароціцца і далей пасля таго, як ініцыятыўныя групы паспрабуюць здаць подпісы. Хутчэй за ўсё кандыдатаў будзе меней, і все супадзе з тым золотым правілам Лідзіі Міхайлаўны Ермошынай пра тое, што ёсць Лукашенко і яшчэ два кандыдата. Збіраць подпісы працягваюць ініцыятыўныя групы 5 вылучэнцаў. Да пікетаў Лукашэнкі сёння спяшаліся супрацоўнікі МУС. Для імітацыі вялікай народнай падтрымкі прыходзіцца пісаць сцэнары, арганізоўваць людзей, і гэта выглядае вельмі штучна. Людзі, якіх зганяюць сваімі целамі выкладаць слова «надо», яны ведаюць, што іх зганялі, а не яны самі прыйшлі, бо хацелі гэта зрабіць. Таму, па вялікім рахунку, такія дзеянні з'яўляюцца яшчэ і шкоднымі. Пікет у падтрыманні вылучэнцаў скончыць працу 6 снежня. Да гэтага часу, каб трапіць у фінальны бюлетень, трэба сабраць 100 000 подпісаў. Я-то мяркую, што ніхто не можа сабраць 100 000 нават Александра Лукашенко.
калі сапраўды збіраць іх паводле закону. Кандыдаты і сур'ёз і збіраць не будуць. Ну, это маё меркаванне. Ну, а тое, каму і сколькі запішуць, это іншая справа. Тэрытарыяльныя ж камісіі пачнуць працу 26 снежня. У арганізацыі выбараў возьмуць удзел амаль 1700 чалавек. Значную частку з іх набралі з 5 праўладных партыяў. Вынікае з супольнага даследавання беларускага хельсінскага камітэту і праваабарончага цэнтру «Вясна». Паводле беларускага заканадаўства выбарчыя камісіі павінны фармавацца ў значнай ступені за кошт партий громадских организаций. Теперь просто колькость партий скоротилась, и поэтому основную нагрузку несут те, которые застались 4. Ходу электаральнай кампаніі 2025 ужо раскрытыкавалі еўрадэпутаты. У заяве яны асудзілі пераслед незалежных назіральнікаў і актывістаў, а таксама заклікалі ўлады Беларусі выконваць права грамадзянаў на вылучэнне ў якасці кандыдатаў. Кацярына Гардзеева, Белсат. А галоўны гулец у гэтым выбарчым казіно робіць стаўкі на актыўнасць ды абяцанні. Лукашенко з'яўляецца тут і там, але роля адна і тая ж. Яго шмат і ён шчодры. Электарат мае быць у захапленні, аднак за тэатральнымі дэкарацыямі хаваюцца рэальныя праблемы. Эканамічныя. Алесь Баразенко. Ну, что будем делать? Патрабуе ад чыноўнікаў справаздачаў. Кормов заготовили. Да не надо, это не ищите, что вы что-то хорошо сделали. Ды наведвае фестываль дажынкі у кожнай вобласці. Живем вроде не богато, но мирно. И это главное. Напярэдадні выбараў каманда Лукашэнкі усяляк намагаецца прадэманстраваць няспынную актыўнасць свайго кіраўніка, ды прывабіць электарат. У хаду ідуць і эканамічныя абяцанні. Кто-то будет говорить, что у нас денег не хватит, а кто-то будет выступать в роли какого-то великого благодетеля. Гэтак міністр фінансаў Юрый Селівёрстаў анансаваў на наступны год падвышэнне заробкаў працаўнікам бюджэтнай сферы. Зрабіць гэта плануюць дзякуючы запланаванаму раней павелічэнню базавай стаўкі. Яна складзе 270 рублёў замест цяперашніх 253, ды спецыяльным надбаўкам для кожнай з галінаў. Гэтак на даплаты настаўнікам плануюць выдаткаваць дадатковыя паўмільярды рублёў. Медыкам 180 мільёнаў. Галіновыя выплаты прадугледжаныя таксама для працаўнікаў сфераў культуры і спорту, ды сацыяльных работнікаў. Гэткая шодрасць абыдзецца бюджэту ў прыкладна 4 мільярды рублёў. Сейчас мы видим увеличение зарплат, которое происходит уже достаточно длительный период. С этих зарплат уплачиваются взносы в фонд социальной защиты населения, соответственно, взносы становятся больше. И здесь сейчас, конечно, средства должны быть для того, чтобы увеличить социальные выплаты. Падвышэнне пенсіяў ды іншых сацыяльных выплатаў анансавалі на нарадзе Лукашэнкі ў кастрычніку. Там жа зацвердзілі змены для пенсіянераў, якія працуюць. З 1 студзеня яны будуць атрымоўваць і пенсію, і заробак у поўным памеры. Все тихо, все затиснуто. АМАП, ЦВК. А в 2020 году хіба не такая была картина? Он не боится повторения докладного 2020 года. Он боится повторения нечаканности. Ну, лепш, калі ёсць штосьці раздаць, кагосьці залагодзіць, а раптам это, как-то спрацуе. Как-то это заблокуе тое, невядомы, той ікс того лебедя, каб ён все ж таки не вылецеў. Раздача падвышэнняў і эканамічных абяцанняў – традыцыя электаральных кампаніяў Лукашэнкі, зазначаюць адмыслоўцы. Аднак гаспадарка не заўсёды паспявае за папулісцкімі захадамі ўладаў. Гэтак перад прэзідэнцкую кампаніяй 2010 года у пагоні за абяцаным сярэднім заробкам у $500 улады ўключылі друкарскі станок. У наступным годзе краіну напаткала дэвальвацыя. Никакой разовой девальвации одномоментной никогда не будет. Балюча адбіцца на айчыннай эканоміцы ў доўгатэрміновай перспектыве можа і сёлетняя раздача грошай ад Лукашэнкі. Этот рост зарплат не подкреплен экономическими показателями, не подкреплен темпом роста валового добавленного продукта.
Деньги потеряют свою стоимость прежнюю. То есть фактически мы это уже переживали несколько раз. Это очень часто совпадало как раз-таки с президентскими выборами, когда после выборов был обвал курса белорусского рубля. В общем, шаг за шагом создаются перспективы для того, чтобы это снова повторилось. Аднак, як заўважае Алексей Харкевич, ва ўрадзе няма асобаў, якія змаглі б пераканаць Лукашэнку улічыць доўгатэрміновы эфект ад абяцаных падвышэнняў. Таму айчынная эканоміка чарговы раз мае шансы стацца ахвярою папулісцкіх абяцанняў. Александр Баразенко, Белсат. А лукашэнкаўскі міністр Віктор Хрэнін хваліцца вайсковым ноу-хау, так званая турэль. Гэта паваротная прылада, на якую усталявалі 4 аўтаматы тыпу АК. Імаверна, з яе можна весці агонь з усіх 4 руляў, ды знішчаць беспілотнікі. А вось што кажа пра гэтую навінку вайсковы аналітык, былы працаўнік СБУ Иван Ступак. Вооруженные силы Республики Беларусь пытаются что-то придумывать для того, чтобы быть готовыми к отбитию гипотетических дроновых атак со стороны, с любой стороны, неважно, со стороны Российской Федерации, со стороны Украины, Польши, Литвы, неважно кого, это не готовится. Таким вот вооружением можно сбивать, в принципе, легкие беспилотники, которые находятся, например, дрон, например, какой-то Mavic, который висит не так высоко в воздухе, в принципе, его можно сбить. Но для того, чтобы сбивать что-то быстрое, что летит со скоростью 150-200 км в час, ну, я уверен, этого просто недостаточно. Но, с другой стороны, боезапас здесь ограничен. Сколько? 120 патронов получается, если 4 автомата, прицельность стрельбы, работают, пытаются что-то сделать. Тым часам, пакуль лукашэнкаўскія адмыслоўцы ствараюць сваё ноу-хау у барацьбе з БПЛА, расійскія дроны працягваюць бараздзіць беларускую паветраную прастору. Мінулую ноччу ў нашым небе заўважылі прынамсі 12 шахедаў. Паводле маніторынгавага праекту «Беларускі гаён» дроны ляцелі ў бок Брагіна, Гомля і Рэчыцы, ды неаднаразова праходзілі праз беларускі калідор. Упершыню за апошнія дні з аэрадрому ў Баранавічах у неба паднялі дзяжурную авіацыю паветраных сілаў. Змяняем тэму. Раней сюды хадзілі на прыёмы да лекараў, цяпер на допыты, хаця месца не змянілася, бо была дзіцячая паліклініка, а цяпер будынак КДБ. Менскую паліклініку спачатку прызналі аварыйнай, а затым бясплатна перадалі камітэтнікам, а ўжо для іх знайшліся і грошы на рамонт. Пра гісторыю адціскання будынку паліклінікі распавяла незалежная аналітычная група Digital Intelligence Team. Ёсць згадкі, а як жа інакш, і пра сям'ю Лукашэнкі. Філіал 10-й дзіцячай паліклінікі месціўся на вуліцы Сядова 8 у Менску. Напрыканцы 2017 года будынак закрылі, але рэканструкцыі так і не пачалі. У 2020-м будынак і тэрыторыю непадалёк з уласнасці Міністэрства аховы здароўя бясплатна перавялі на баланс КДБ. Падпісаў дакумент пра размяшчэнне аб'екту для іншага прызначэння Александр Гарусаў, які тады быў намеснікам кіраўніка ўправлення КДБ. Ягоная жонка, 50-гадовая Інна, працуе ў аператыўна-аналітычным цэнтры пры прэзідэнту Беларусі. Яна ж сястра Ліліі Лукашэнкі, жонкі Віктара, старэйшага сына дыктатара. У дакументацыі, атрыманы ад Белполу, будынак КДБ паўсюль падпісаны як аб'ект іншага прызначэння. А цяпер пра QR-код на вашых экранах ці маніторах. Наводзім на яго смартфоны і трапляем на наш тэлеграм-канал. Аператыўныя навіны, відэаматэрыялы, каментары – усё гэта пад рукой. Яшчэ зручней, калі падпісацца на канал, але пры умове, што вам нічога не пагражае. І не забывайцеся на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu з улікам усіх неабходных захадаў бяспекі. А мы працягваем і задаемся пытаннем, што азначае крок рэжыму. Напярэдадні паказалі фотаздымкі Марыі Калеснікавай сустрэчы з бацькам. Дадалі прыхільнікі рэжыму і відэа, на якім бацька палітзняволеная заяўляе пра добры стан
дачкі. Навіна радасная, асабліва пасля амаль 2 гадоў у рэжыме інкамунікада. І ці варта разглядаць гэтую падзею як крок рэжыму да прымірэння? Наста Печанькова. 1,5 года без права на сувязь і доўгачаканая сустрэча. Палізняволенай Марыі Калеснікавай дазволілі спатканне з бацькам. Нягледзячы на антураж турэннай больніцы, тата з дачкой выглядаюць шчаслівымі. Але што хаваецца за фірмавай усмешкай палізняволенай? То, что встреча происходит с родственниками, это здорово для тех людей, которые находились в режиме коммуникада и для их родственников, но в принципе это по большому счету ни на что не влияет. Люди продолжают оставаться в заложниках. Папярэдняя сустрэча дачкі з бацькам адбылася ў снежні 2022 года. Тады Калеснікава толькі перанесла аперацыю ў сувязі з прабадзеннем язвы. Пры такім дыягназе жанчына мела неабходнасць у адмысловым доглядзе і харчаванні, аднак відавочна не атрымала іх. Пра падарванае здароўе сястры паведамляла Тацяна Хоміч. Маўляў, Марыя схуднела да 45 кілаграмаў пры росце 175 сантыметраў. Цяпер жа бацька Калеснікавай заявіў, што нягледзячы на перабыванне ў санчастцы, дачка пачуваецца добра. На момент встречи она чувствовала себя бодрой, красивой и у меня не вызывало каких-то опасений. Правоабаронцы раяць ставіцца да гэтай заявы з пэўнай стрыманасцю. Можно довести человека до веса 45 килограмм, да, планомерно, да, потом поднять ему вес до 60 килограмм, практически быстро, начать его нормально кормить и создать нормальные условия. Отец, наверное, не может говорить всю правду, да, потому что понимает, что несмотря на то, что он встретился со своей дочерью, она находится в зоне. Інтэрв'ю з бацькам Калеснікавай выйшла ў тэлеграм-канале Романа Протасевича, які таксама быў на сустрэчы з Марыяй. До сих пор не могу поверить, что это получилось, но все же это так. И сейчас мы встретимся. Чаму рэжым дазволіў падрыхтаваць сустрэчу Калеснікавай з бацькам былому прадстаўніку апазіцыі? На думку палітычнага дзеяча Паўла Усава, Протасевич мусіў паспрабаваць перацягнуць актывістку на бок рэжыму, каб тая выказалася пра неабходнасць нацыянальнага замірэння. Это фактично разбурило бы такой важный элемент, символ 20-го года, персональный символ 20-го года у постаці Калеснікавай. І можна сабе ўявіць, як бы моцна гэта ударыла па людзях, якія сцяж аддана стаяць на пазіцыях антылукашызму, калі адзін з сімваляў прапануе вось такую нейкі такі новы кампраміс, новы палітычны кантракт. Пра магчымасць арганізаваць сустрэчу Калеснікавай з сям'ёй Лукашенка заявіў падчас інтэрв'ю з журналістам BBC Стывам Роузенбергам. Пры гэтым узурпатар спрабаваў змаргіналізаваць родных актывісткі і запэўніваў, што тыя самі не хочуць з ёй сустракацца. Там, возможно, такая семья, что им, может, и не интересно, как вам посетить Марию Калесникову. Тады ж Лукашенко заявіў, што гатовы разгледзець прашэнне наконт памілавання ад Марыі. На думку Паўла Усава, такім чынам узурпатар падае сігнал захаду пра жаданне перазагрузіць адносіны. Лукашенко рыхтуе тую ж Марыю і Бабарыка, іншых палітычных вязняў. Простыя людзі яго не хвалюе, а гэта для далейшай гульні з захадам, для гандлю, для маніпуляцый, у тым ліку і беларускім грамадствам. Праўда, сам Лукашенко гэта адмаўляе. Наши беглые там вам подкидывают идею и вякают, что я выпускаю политзаключенных, потому что я хочу отношения с Западом улучшить. Мы выпустили политзаключенных по гуманитарным соображениям. Это в основном взрослые, очень взрослые люди и больные. Тым часам амбасада Нямецчыны ў Беларусі і МЗС Аўстрыі прывіталі сустрэчу Калеснікавай з бацькам. Аднак пры гэтым падкрэслілі, што чакаюць вызвалення ўсіх без выключэння палітычных вязняў. Вялікая палёгка пачуць навіны пра Марыю Калеснікаву. Пасля 600 дзён адзіночнага зняволення яна пабачылася з бацькам. Ізаляцыя ўсіх палітычных зняволеных мусіць спыніцца. Яны мусяць быць вызваленыя неадкладна і без усялякіх умоваў. Тым часам у рэжыме інкамунікада, то бок без права на сувязь, застаюцца і іншыя лідары апазіцыі. Сярод іх Віктор Бабарыка, Мікалай Статкевіч, Максім Знак. Наста Печанькова, Белсат.
А ў нас пра парадак у сельскай гаспадарцы. Гэта пра яго перад тэлекамерамі гэтак дбае Лукашенка. Потым ён сыходзіць, а застаецца без парадак разам з нямытымі каровамі. На Гомельшчыне яшчэ горш, там актыўна дохнуць жывёлы. А пракуратура рэгіёна занепакоеная падзяжом, у тым ліку праз няправільнае харчаванне ды ўмовы ўтрымання. Пры гэтым у міністэрстве сельскай гаспадаркі свая рэчаіснасць. Там справаздачацца пра дасягненні і рэкорды ў галіне, пра двайныя стандарты. Ірына Юр'ева. Лічбы, якія выклікаюць аптымізм. 5 миллионов тонн сахарной свеклы. Вот рубеж как раз именно на сейчас. Мы прибавили по намолоту зерна. В целом в республике намолочено с учетом рапса 10,3 миллиона тонн. Впервые в Республике Беларусь удой на корову составит 6 тонн 150 килограмм. Чыноўнікі Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання падвялі сёлетнія вынікі ў галіне. Прэс-канферэнцыя адбылася з нагоды прафесійнага свята, якое аграрыі адзначаць 17 лістапада. Падкрэсліваць значнасць сельскай гаспадаркі для Беларусі любіць і Лукашенка. Некалькі гучных заяваў на гэты конт ён зрабіў падчас абласных дажынак у розных рэгіёнах краіны. Ваши результаты в земледелии – важнейший вклад в обеспечение продовольственной и в целом национальной безопасности. Огромное вам спасибо за вашу выдержку. Вы оплот, вы опора нашего государства. Труд одного работника агропромышленного комплекса создает до десятка рабочих мест в смежных областях. Аднак непублічныя звесткі сведчаць пра адваротную сітуацыю ў сельскай гаспадарцы. Ініцыятыва Белпол у кастрычніку атрымала ліст камітэту дзяржаўнага кантролю да Савета міністраў. З дакументу вынікае, што на 18 верасня ў Беларусі пасеялі каля 37% ад плану азімых, ды сабралі 43,5% кукурузы. Сярод прычынаў гэтага аўтары ліста назвалі недахоп не толькі тэхнікі і кадраў, а нават насення. То, что действительно происходит на местах, то, что действительно происходит, скажем так, на земле, это все отражается вот в тех докладах, которые, где их маршрут не такой большой, то есть там условно от каких-то исполкомов до Минска, где люди прекрасно осознают, какая ситуация, но сказать Лукашенко правду они не могут. А што з ураджаем бульбы? Сельскагаспадарчыя арганізацыі паводле стану на 24 кастрычніка сабралі амаль 544 тысячы тоннаў гэтай культуры пры запланаваных 900 тысячах тоннаў. Больш актуальнай інфармацыі ведомства не апублікавала. Як няма і звестак пра ўраджай у фермерскіх гаспадарках і гаспадарках насельніцтва. Летась жа ў Беларусі агулам сабралі 4 мільёны тоннаў бульбы. Самыя аграрыі прызнаюцца, што вырошчванне гэтай культуры зрабілася стратным, у тым ліку праз дзяржаўнае рэгуляванне коштаў на бульбу. Да таго ж яе ў нашай краіне актыўна купляе Расія. Ці могуць беларусы сутыкнуцца з дэфіцытам? Чакаць нейкіх цяжкасцей на спажывецкам рынку бульбу я бы не прагназаваў, бо спажыванне бульбы ў хатніх гаспадарках толькі каля мільёна, трохі болей, можа 1 200 000 тонн бульбы, таму бульбы конечно, у крамах хапае і не будзе іх дэфіцыта. Хутчэй можна казаць пра нейкі дэфіцыт бульбы на ежу для жывёл. Аднак чаму ў сельскай гаспадарцы, якая, са словаў Лукашэнкі, запэўнівае нават нацыянальную бяспеку краіны, дагэтуль столькі хібаў? Тая іерархія, якая прадугледжвалася беларускай аўтарытарнай сістэмай, яна ў сельскай гаспадарцы цалкам не працуе. Я нагадаю, што ў нас адна карова дае 6 тонн малака на год, тады калі у нашых суседзяў у Літве ці Польшы без всялякага такого вмешательства прэзідэнта каровы даюць 9. У 1,5 разы больш. Чыноўнікі ж публічна ставяцца да сітуацыі ў сельскай гаспадарцы па-філасофску. На пытанне пра сёлетнія няўдачы аграрыяў міністр профільнага ведомства адказаў. Каждый день что-то получается у кого-то, что-то не получается, но над этим нужно работать. Ірына Юр'ева, Белсат.
Грамадзянін Беларусі падазраецца ў супрацы з замежнай выведкай. Мужчыну затрымалі ў Варшаве яшчэ 6 лістапада. Падало агенцтва ўнутранай бяспекі Польшчы. Прычына – спроба падпалу ў Гданьску на замову. У беларуса знайшлі і сканфіскавалі прадметы, якія могуць быць скарыстаныя для рыхтавання падобных дыверсіяў. Мужчыну арыштавалі на 3 месяцы. Гэта чарговы арышт у межах расследавання дзейнасці арганізаванай злачыннай групы, якая на замову замежных спецслужбаў здзяйсняла дыверсіі, у прыватнасці падпалы. Сёлета ў студзені і траўні агенцтва ўнутранай бяспекі затрымала грамадзянаў Польшчы, Украіны і Беларусі, адказных за падпалы аб'ектаў у Гданьску, Гдыні і Марках, а таксама тых, хто рыхтаваўся падпаліць аб'екты ў Вроцлаве. Цяпер афіцыйна пацверджана, вайскоўцы з КНДР удзельнічаюць у баявых дзеяннях разам з расійскай арміяй у Курскай вобласці. Паводле Reuters з такім сцвярджэннем выступіў прадстаўнік Дзярждэпартаменту ЗША Ведант Патал. Як паведамляе Нью-Йорк Таймс, на Куршчыне сабралася групоўка расійскіх войскаў колькасцю каля 50 000 чалавек. Апроч расійскіх салдатаў туды былі накіраваныя больш за 10 000 вайскоўцаў з Паўночнай Карэі. Усё гэта робіцца для скарэйшага вяртання Курскай вобласці пад расійскі кантроль да інаўгурацыі Трампа. Пра гэта паведамляе брытанскае выданне «Тэлеграф». На яго думку, Пуцін паспрабуе забяспечыць сабе больш выгадную пазіцыю на выпадак перамоваў пра заканчэнне баявых дзеянняў ва ўкраіне. Актывізацыю расійскіх войскаў на Курскім памежжы адзначылі таксама раней і ў ЗСУ. А тым часам абраны прэзідэнт ЗША Дональд Трамп яшчэ не на пасадзе, а ўжо актыўна заангажаваўся ў кадравую палітыку. Ёсць прызначэнні на большасць ключавых пасадаў, ды нават анансаваны новы дэпартамент. Амерыканская бюракратыя мае стаць больш эфектыўнай. Паводле выдання Fox News, Трамп у бліжэйшы час збіраецца прызначыць спецыяльнага пасланніка для вядзення перамоваў па ўкраіне. Як гэтыя прызначэнні паўплываюць на наш рэгіён, Уладзіслаў Корсак. Трампа падтрымаў, дэпартамент атрымаў. Ілон Маск узначаліць створаны спецыяльна пад яго дэпартамент эфектыўнасці дзяржаўнага кіравання ЗША. Новае ведомства будзе дзеяць па-за ўрадам, таму Маск працягне паралельна кіраваць кампаніямі Tesla і SpaceX. Асноўная мэта стварэння дэпартаменту – рэфармавання дзяржаўнага апарату і аптымізацыя бюджэту ЗША. Дапамагаць Маску ў гэтай працы будзе прадпрымальнік і палітык Вівейк Рамаўсвамі. Яны адкрыюць шлях для маёй адміністрацыі да ліквідацыі ўрадавай бюракратыі, скарачэння залішняга рэгулявання, скарачэння непатрэбных выдаткаў і рэструктурызацыі федэральных агенцтваў. Трамп параўноўвае будучы эфект ад працы новага дэпартаменту з мангеттанскім праектам, то бок ставіць гэта ў адзін шэраг з эфектам ад стварэння атамнай бомбы. Маск, ён сторонник таких моментов, ён сторонник контролю над дзяржаўнымі прадстаўнікамі. Ён сторонник таго, што калі вам дэлегіруецца улада нешта за ўсіх вырашаць, то у вас менш правоў індывідуальнай канфідэнцыяльнасці і гэтак далей. Вызначыўся Трамп і з асноўнымі кандыдатурамі ў сілавы блок. Гэтак ён анансаваў чальца Палаты прадстаўнікоў ЗША Майкла Уолтса на пасаду дарадцы ў нацыянальнай бяспецы. Прыхільнік жорсткай замежнай палітыкі Уолтс вядомы сваімі крытычнымі заўвагамі на адрас Китаю и России. Он как раз более конкретен в плане того, как можно воздействовать на Россию. Да, то есть это снять с паузы экспорт сжиженного природного газа американского и повести борьбу с незаконной продажей нефти Российской Федерации. Тогда, мол, Путина можно принудить сесть за стол переговоров. Новым міністрам абароны зробіцца ветэран Нацыянальнай гвардыі ЗША і вядоўца каналу Fox News Піт Гексет. CIA узначаліць былы дырэктар нацыянальнай выведкі Джон Рэдкліф.
Пасаду дзяржсакратара прапанавалі сенатару ад Флориду Марка Рубіо, які таксама мае рэпутацыю палітычнага ястраба. Они не отрицают возможности продолжения военной помощи, именно помощи вооружениями, но при этом пока что речь идет о том, что это может происходить либо в контексте вот этих неудачных или удачных переговоров с Россией, либо на фоне усиления европейской помощи. Паводле крыніцаў выдання палітыкаў, афіцыйны Кіеў задаволены узгаданымі прызначэннямі ў будучую адміністрацыю США. Што ж да Беларусі, то палітычны аналітык Артём Шрайбман у адмысловым выданні праекту «Шрайбман адкажа» на партале «Зеркала» выказаў думку: новая адміністрацыя США не зможа заўважна паўплываць на зніжэнне залежнасці нашай краіны ад Расіі ці істотна палепшыць сітуацыю з палітзняволенымі. Ёсць і іншыя пазіцыі. Мы спадзяёмся, што такія радыкальныя людзі кіроўцамі, калі сталі США, што яны поразмаўляў з пазіцыі ўлады США з Пуціным, Лукашенко, там, з усімі, яны зразумеюць, наколькі немагчыма з імі дамовіцца. Яны зразумеюць, што нельга гуляць у шахматы з тым, хто б'е табе даской по твару. Трамп таксама анансаваў новага пастаяннага прадстаўніка США пры Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, намесніка старшыні прэзідэнцкай адміністрацыі ў палітычных пытаннях і кіраўніка агенцтва аховы навакольнага асяроддзя. Пасаду так званага цара мяжы зойме Том Гоўмен. Ён будзе адказваць за кантроль мяжы США і дэпартацыю нерэгулярных мігрантаў. Раней Гоўмен заяўляў, што ў выпадку перамогі Трампа мігранты без дакументаў мусяць пачаць пакаваць валізкі. Уладзіслаў Корсак, Белсад. А пра лукашэнкаўскую гульню выбары, суход спойлераў, а таксама хто дойдзе побач з узурпатарам да фінішу, ўжо цяпер у праграме «Белсадзом». Віталь Бабін размаўляе з палітолагам Валерам Карбалевічам. Будуць і іншыя тэмы ды госці. Не пераключайцеся. Я ж, Сергей Пацасонны, дзякую за сёння. Зычу добрага вечара і да сустрэчы ў эфіры.